Бяспека жыхароў Віцебскай вобласці не дапускае дробязяў. Гэта падкрэсліў кіраўнік дэпутацкага корпуса Дмітрый Дзямідаў падчас выязнога пасяджэння прэзідыума абласнога савета дэпутатаў у Бешанковіцкім раёне. Нарада складалася з тэарэтычнай і практычнай частак. Абмеркавалі прафілактыку ўзнікнення пажараў у экасістэмах і навядзення парадку на зямлі. Ратаўнікі прадэманстравалі свае магчымасці. Наш карэспандэнт Ілля Лапацінскі раскажа падрабязней. Статыстыка несуцяшальная і вымушае дэпутатаў сур'ёзна абмеркаваць пажарную бяспеку. З пачатку года ў Віцебскай вобласці адбыліся больш за 120 узгаранняў у экасістэмах. Большасць з іх па віне чалавека. Безгаспадарлівасць, выпальванне сухой травы і несвоечасовы знос старых аварыйных будынкаў. Менавіта гэтыя фактары прыводзяць да каласальнай шкоды, а часам і да трагічных наступстваў. Прафілактыка пажараў – ключавая тэма пасяджэння дэпутатаў. Дмітрый Дзямідаў падкрэсліў, праверыць неабходна кожны жылы дом, нагадать людям правила безопасности. Это агульная работа усіх зацікаўленых службаў. Одно ведомство, либо одна служба, конечно, в целом ситуацию не поправит, потому что тут необходима только совместная работа всех субъектов профилактики по выработке такой формы взаимодействия, которая обеспечивала бы нам принятие своевременных мер в отношении тех фактов проявления бесхозяйственности, тех нерадивых граждан, которые где-то не выполняют свои обязанности по наведению порядка на прилегающих территориях, потому что цена вопроса очень высока. Наше заседание было направлено на то, чтобы выработать комплексный и системный подход к этой работе, в том числе через применение мер профилактического административного воздействия. Ад тэорыі да практыкі, каб знесці аварыйны будынак у аграгарадку Ула, ратаўнікам спатрэбілася 45 кілаграмаў выбуховага рэчыва. Дакладныя разлікі спецыялістаў і ад збудавання засталася толькі цэгла. Пасля ўборкі ўчастак стане свабодным. Такі радыкальны і пры гэтым эфектыўны спосаб навядзення парадку на зямлі. Дарэчы, у Беларусі такія выбухі могуць арганізаваць усяго 2 атрады ратаўнікоў. Адзін з іх у паўночным рэгіёне. Сегодня Витебское областное управление МЧС имеет группу взрывотехническую. Порядка 15-20 объектов в год наша группа сносит взрывным способом. Есть и поручения главы государства о наведении порядка на земле путем вот таких аварийных сельскохозяйственных объектов с целью недопущения нанесения ущерба гражданам сносить. Вот в этом году 6 зданий определено в Витебской области. На территории нашего района это первая такая проба использования этого опыта. Видим, что она достаточно эффективная. После снова взрывной работы фактически на мелкие части развалилось здание. Поэтому я думаю, что это ускоряет процесс сноса неиспользуемых зданий и сооружений. Падчас выязной нарады дэпутаты паўночнага рэгіёна ўсклалі кветкі да помніка герою Савецкага Саюзу Льву Даватару. Напярэдадні 80-й гадавіны вялікай перамогі хвіліны маўчання ушанавалі памяць загінуўшых воінаў-вызваліцеляў. Ілля Лапацінскі, Константин Лебедзеў, навіны, Бешанковіцкі раён.